Супрацоўнікі органаў дзяржаўнага кантролю адзначаюць 100-гадовы юбілей ведамства, якое вядзе сваю гісторыю з 1919 года. А з дня заснавання КДК у сучасным выглядзе сёння роўна 25. З гэтай нагоды ў абласным цэнтры праходзіць шэраг урачыстых мерапрыемстваў. Цэнтральным з іх стаў святочны сход у гомельскім абл-драмтэатры. З падрабязнасцямі Яўгенія Кухаронак. Да пачатку урачыстай часткі некалькі дзясяткаў хвілін гасцей вечара сустракае Александра Трошчанка, старшыня камітэта дзяржконтролю Гомельскай вобласці. Запрошана кіраўніцтва камітэта дзяржаўнага кантролю Беларусі, прадстаўнікі ўлады вобласці і горада, кіраўнікі структур і ведамстваў, прадпрыемстваў і арганізацый рэгіёна, якія супрацоўнічаюць з камітэтам, а таксама ветэраны кантралюючых органаў. Насамрэч, нагоды да свята дзве. Сёння мы адзначаем две юбілейныя даты. 25 год камітэту дзяржаўнага кантроля і 100 гадоў утварэння органаў дзяржаўнага фінансавага кантроля нашай краіны. Праца кантралёра даволі складаная, шматгранная, патрабуе глыбокіх ведаў прафесіі, высокіх маральна-этычных якасцей усіх супрацоўнікаў камітэта дзяржаўнага кантроля, іх ветэранаў з нашым юбілеем, крэпкага ўсім здароўя, шчасця і ўсяго самага найлепшага. Сёння на базе камітэта дзяржаўнага кантролю Гомельскай вобласці сфарміраваны эфектыўны механізм сумеснай дзейнасці кантралюючых і праваахоўных органаў. За вынік адказвае каманда прафесіяналаў. Яны з года ў год павышаюць эканамічны эфект сваёй працы на карысць рэгіёна і ўсёй краіны. Вялікая работа праведзена па аптымізацыі кантрольнай дзейнасці, і сёння камітэт саюзнік у рэалізацыі новых праектаў. На ўрачыстым сходзе са сцэны гучалі словы падзякі і пажаданняў. Яны ў адрас супрацоўнікаў камітэта и ветеранов працы. Когда приходят новые люди, конечно, они в течение 6 месяцев находятся под определенной опекой сотрудников, которые имеют большой стаж работы, для того, чтобы более детально и плотно человека ввести в курс дела. Это очень серьезная работа, требующая отдачи, координации действий и знания правовой системы государства. Теперешний председатель Трошченко Александр Алексеевич, он меня как бы, я у него принимал дела в Жлобинском межрайонном комитете, поэтому я его считаю своим учителем. За віншаваннямі узнагароды лепшыя супрацоўнікі камітэта дзяржаўнага кантролю Гомельскай вобласці і ветэраны атрымалі нагрудныя знакі, ганаровыя граматы і падзякі за добрасумленнае выкананне службовых абавязкаў, дасягненне высокіх вынікаў. Яўгенія Кухаронак, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія Гомель.